Вітаю, меня зовут Алексей Сапрыкин, я человек. Nie nazywaj mnie kapibarą! Слухай, Ну? ти граєш у спектаклю «Галера». Так є. Розповіді, калі ласка, про свого персонажа трошку. Мой персонаж? У спектаклі «Галера» гэта такі, хутчэй за ўсё, няўпэўнены ў сабе такі дробны нейкі супрацоўнік нейкай фірмы, карпарацыі, які, можа быць, і дзесьці марыць пра нешта большае, але у яго хіба што няма вось такой адвагі, каб дамагчыся нейкіх вышыняў і поспехаў. Вось. Ну, а да таго існуе куча праблемаў псіхалагічных у сям'і і гэтак далей, гэтак далей. Ага. Скажи, калі ласка, як ты лічыш, якая тотемная жывёліна у твайго персонажа? Тотемная тотемная... Няхай гэта будзе гэты хомяк. А чаму не капібара? Таму што ён не капібара, таму што, на жаль, або на шчасце, ён не капібара. Цудоўна. Добра. А скажи, калі ласка, чаго дакладна ніколі не можа быць за дзвярыма? За дзвярыма? За тымі дакладна чаго не можа быць. Божачкі, як файна. За тымі дзвярыма не можа быць раю. Як ты лічыш, каго варта баяцца ў тэатры? Гледачоў. Ого. Як ты думаеш, што больш важнае? Дзіцячы тэатр ці тэатр для дарослых? О, ну гэта такой... Ён важны, слухайце, калі дзеці ў сваім узросце не наведвалі тэатр, то ён важны для дарослых, каб ужо яны потым хадзілі. А ну, а калі яны наведваюць тэатр у дзяцінстве і атрымліваюць хаця б нешта, над чым яны могуць падумаць, і каб гэтыя працэсы ў галаве запускаліся і ішлі, то дзіцячы тэатр, безумоўна, важны. Гледзячы таксама для каго? Для актораў? Ну, таксама гэта раўназначна нейкія рэчы для мяне. Слухай, добра. А яшчэ такое пытанне. Якой жанр музыкі, або, магчыма, якая песня асацыюецца ў цябе з тэатрам? Гук. Гук? Гук, песня, жанр музыкі. Жанр музыкі. А это можа быць гукам? Можа. Ну, не, добра, няхай вось будзе. Калі вось выходзіць актор на сцэну перад выхадам, гэта павінен быць гэты Карміна Бурана уступ «О Фортунато». Тан-тан-тан. Во, Даша, дзякуй. Вось, да, все, ну, типа, выходишь, все. Назад дороги няма у актора. Все, мы выходим. И повинны довести справу до конца. Добра, а цяпер трошку пра твой тэатральны, скажем так, досвед. No. Самая цяжкая роля, якую табе прыходзілася граць на сцэне? Д'ябла. А чаму? Потому что это моноспектакль. Ага. На твою думку, ці ёсць нейкі такі навык, аб якім ніхто б не падумаў, што ён можа быць карысны ў тэатры? Ну, ёсць. А калі б ну, не ведаю, ну, людзі шмат пра што думаюць і могуць не падумаць. Але, не ведаю, найважнейшы навык – гэта ўмець слухаць і адчуваць. А не быць пупом зямлі. Вось, што мне здаецца найважнейшае.
Як виглядає будучиня театру, на твою думку? Будучыня тэатру. Все казалі, што тэатр ужо знікне, бо кіно з'явілася, калі тэлевізія з'явілася, сказалі, што знікне кіно, калі з'явіўся інтэрнэт, сказалі, што знікне тэлевізія, але ўсё гэта існуе і улічваючы развіццё тэхналогіяў і гэтай штучнай інтэлігенцыі і ўсяго на свеце, я думаю, што будучыня ў тэатры нават будзе лепшая, чым яна ёсць цяпер, бо попыт на жывое ён павялічыцца. Чаго нам усім жадаю. Дякуй. А цяпер бліц. Якое слово часцей за ўсё чуць у тэатры? Стоп! Што гледачы ніколі не павінны рабіць? Есці чыпсы. На што тэхнічная каманда скардзіцца часцей за ўсё? На цішыню. Што цяжэй за ўсё растлумачыць людзям па-за тэатрам? Што ты не можаш іх бясплатна правесці на спектакль. Самая недооценённая праца ў тэатры? Прыбіральшчык. Што заўсёды ідзе не па плане падчас спектаклю? Всё ідзе па плане.